Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь – гэта галоўнае сховішча шэдэўраў нашай краіны, якое абавязкова трэба ўбачыць. Знайсці музей проста. Побач з галоўным праспектам Мінска на вуліцы Леніна, у будынку нумар 20. Нацыянальны мастацкі музей – гэта 19 залаў. Тут змешчаны шэдэўры беларускіх майстроў, ад старажытных ікон да сучасных карцін. Экспазіцыя дае ўяўленне аб мастацтве краін заходняй і цэнтральнай Еўропы, распавядае пра вышэйшыя дасягненні рускага жывапісу і скульптуры, разнастайная па зместу і калекцыя мастацтва народу Усходу. За 75 гадоў існавання музея яго калекцыя значна пашырылася. На сённяшні дзень гэта больш за 30 тысяч экспанатаў, каштоўных твораў беларускага і замежнага мастацтва. Яны фарміруюць два галоўныя музейныя зборы – збор нацыянальнага мастацтва і збор помнікаў мастацтва краіны народаў свету. Зараз музей – гэта не адзін будынак, а некалькі. У 2007 годзе пасля грандыёзнай рэканструкцыі адкрыўся новы корпус. Гэтай падзеі музей чакаў амаль 50 гадоў, бо архітэктар галоўнага будынка Міхаіл Бакланаў хацеў дадаць да галерэі яшчэ 9 залаў. Але ў галодныя пасляваенныя гады яго планы былі недазваляльнай раскошай. Плошча новага будынка – 8900 квадратных метраў. Архітэктар Віталь Бялянкін увасобіў вобраз музея горада. Сёння новая белая зала – элегантная пляцоўка для вясельных фотасесій. Яе інтэр'ер упрыгожылі класічныя калоны і аркі, дэкаратыўная ляпніна, а замест даху з'явіўся шкляны купал. Дзякуючы добрай акустыцы, новую прыбудову аблюбавалі музыкі. Класічны жывапіс лепш успрымаецца пад выдатную мелодыю. Але самазрэма галоўнае ў новым музейным корпусе – гэта 8 дадатковых экспазіцыйных залаў. Большую іх частку займае калекцыя беларускага мастацтва. Унікальны збор уключае старажытны эканапіс, скульптуру і разьбу па дрэве, жывапіс 19-га стагоддзя, прадметы мастацтва 20-га стагоддзя. Пачнем агляд з калекцыі старажытна-беларускага мастацтва. Збор музея з'яўляецца адным з найбуйнейшых у рэспубліцы. Ён налічвае больш за 1200 твораў 12-го пачатку 19-го стагоддзяў. Калекцыі гэтага перыяду ў музеі надзвычай разнастайныя і багатыя па зместу. Экспазіцыя пабудавана ў храналагічным парадку. Самыя старажытныя прадметы 12-13 стагоддзя. Гэта творы дробнай пластыкі культавага прызначэння і свецкага характару. Скульптура «Укрыжаванне Хрыста» дае ўяўленне аб мастацкім узроўні пластыкі 14-15 стагоддзяў. У гэты перыяд у Вялікім княстве літоўскім з'яўляюцца першыя касцёлы. Інтэр'ер храмаў запаўняюць драўлянай скульптурай, такой як архангел Міхаіл. Яго выява увасабляе дынаміку, шырыню руху, імкненне да новага асэнсавання прасторы. Тут жа можна ацаніць майстэрства апрацоўкі металу. Аўтары гэтых прадметаў для храмаў віртуозна валодалі тэхнікамі ліцця, чаканкі, гравіроўкі. Калекцыя старажытна-беларускага іканапісу і сакральнага жывапісу – адна з найбольш каштоўных у нашай краіне. Маці Боская Адігітрыя датуецца канцом 15-го, пачаткам 16-го стагоддзя. Менавіта ў гэты час у беларускім іканапісе назіраецца пошук новых выразных сродкаў для стварэння больш жыццёвай трактоўкі выявы святых. Да дадзенага перыяду ставіцца і Маці Боская Адігітрыя Смаленская. Звярніце ўвагу на адлюстраванне твара і рук святой велікапакутніцы Параскевы праз святло і цень. Такі прыём азначае ўплыў захаду.
Адзіны падпісны абраз у экспазіцыі – нараджэнне Маці Боскай 1649 года. Гэта ўнікальны помнік нацыянальнай школы жывапісу. Мастак перадае побытавыя прадметы, элементы касцюма з паўсядзённага жыцця тагачасных беларусаў. Разбяная царская брама – цэнтр іканастаса. Яна ўяўляе сабой рэдкі ўзор творчасці народнага майстра. Вытанчаны малюнак рэльефу спалучаецца са скразной разьбой, што надае браме ажурную лёгкасць. Разбяной скульптурай каталіцкія алтары ўпрыгожваліся часцей за праваслаўныя. Выявы Кацярыны Александрыйскай і Елізаветы Венгерскай выкананы ў традыцыях Ренесансу. Скульптуры адрозніваюцца ярка выяўленай індывідуальнасцю вобразаў. Персанажы ўвасабляюць духоўную сілу і чысціню. Вялікую вядомасць набыла беларуская разьба ў 17 стагоддзі. Майстры разьбяры па дрэве і пазалотнікі стваралі выдатныя алтары і іканастасы не толькі на радзіме, але і ў маскоўскай дзяржаве. Драўляная разьба позняга барока разнастайная і павышана дэкаратыўная. Гэта бачна на прыкладзе Архангела Міхаіла. Яго вобразу ў творах сакральнага мастацтва прысвечаны асобны інтэрактыўны музейны занятак. Архангел Міхаіл, які перамагае д'ябла, практычна цалкам пакрыты пазалотай, што ўзмацняе эфектнасць скульптуры. Святы прадстаўлены ў вобразе воіна перыяду Рымскай імперыі. Пры захаванні агульнай тэндэнцыі барока зварот да антычнасці дазваляе ўбачыць уплыў новага мастацкага стылю – класіцызму. Аснову партрэтнай калекцыі складаюць палотны былога радзівілаўскага збору з замкаў Нясвіжы. Радзівілы – самы буйны і багаты магнацкі род у вялікім княстве літоўскім. Фамілія вядомая ўсёй Еўропе. Яе прадстаўнікам быў прысвоены тытул князёў свяшчэннай Рымскай імперыі. Радзівілам належалі лепшыя землі і маёнткі. Яны займалі вышэйшыя дзяржаўныя, адміністрацыйныя і вайсковыя пасады. На працягу некалькі стагоддзяў прадстаўнікі гэтай дынастыі адыгрывалі выключную ролю ў палітычным, эканамічным, ваенным і культурным жыцці не толькі беларускіх зямель, але і суседніх дзяржаў. Ідэальную адпаведнасць мастацкай выявы характару героя можна ўбачыць у партрэце Юрыя I Радзівіла. У народзе яго звалі Геркулес Літоўскі за перамогу ў больш чым 30 бітвах. Асаблівы эфект дасягаецца перадачай халоднага бляску даспехаў. Рэдкі па задумкі і кампазіцыі партрэт дзвюх жонак Януша Радзівіла, пэндзля Йогана Шрэтара. У жыцці гэтыя кабеты ніколі не сустракаліся. Першая жонка гетмана Катажына, тая, што ў чырвонай сукенцы, памерла рана. Яе засланяе фігура ў чорным, другая жонка Януша. У партрэце супрацьпастаўлены жыццё і смерць, маладосць і сталасць. Рысы галандскай мастацкай школы адлюстраваліся ў партрэце Альбрэхта Станіслава Радзівіла. Аўтарам па-майстэрску перададзены арыстакратызм і аскетычнасць, уласцівыя гэтаму канцлеру Вялікага княства Літоўскага. Дапаўняюць калекцыю так званыя сармацкія партрэты. Выявы беларускай шляхты ў традыцыйных сармацкіх касцюмах з розных прыватных сядзібных галерэй і гродзенскага кляштара брыгітак. Сарматызм – шляхецкая ідэалогія Рэчы Паспалітай у 17-19 стагоддзях. Сарматызм узводзіў карані шляхты да старажытных усходніх плямёнаў – сарматаў, адлучаючы тым самым ад масы простага люду. Сарматызм прадвазначаў многія асаблівасці шляхетнай культуры Рэчы Паспалітай і яе адрозненне ад заходнееўрапейскай арыстакратыі, умоўна-усходні стыль параднага адзення, асаблівыя манеры. У экспазіцыі знаходзіцца унікальны трыптых – партрэты сям'і Весялоўскіх. Глава сям'і Крыштаф, гарадзенскі эканом, паўстае на палатне, як упэўнены гаспадар свайго лёсу.
Яго прыёмная дачка Грызельда Сапега намалявана ў стане спакойнага сузірання. Розум і ўчыннасць, як галоўныя рысы захавальніцы роду, увасобіў невядомы мастак у сваёй працы. Партрэт Александры Мар'яны Весялоўскай, верагодна, быў выкананы апошнім. Вобраз паважанай дамы поўны трагізму, што тлумачыцца стратай сям'і на час напісання партрэту. Сэнсам яе жыцця стала дабрачыннасць. Побач знаходзіцца партрэт Станіслава Аўгуста Панятоўскага. З яго імем звязаны дарэмныя надзеі шляхты на былое адраджэнне дзяржавы. Лёгкая тэатральнасць постаці апошняга караля Рэчы Паспалітай падкрэслівае арыстакратычнасць яго натуры. У Нацыянальным мастацкім музеі захоўваецца фрагмент слуцкага пояса. Жадаеце глыбей пазнаёміцца з гісторыяй шэдэўра шаўкаткацтва? Музей запрашае на інтэрактыўную праграму «Наша спадчына. Слуцкія паясы». Згодна сармацкай традыцыі, паясы лічыліся неад'емным атрыбутам шляхецкага адзення. Выдатны мастацкі густ і кампазіцыйная гармонія слуцкіх паясоў ставяць іх у адзін шэраг з самымі высокімі дасягненнямі сусветнай мастацкай культуры. Наступная зала прысвечана мастацтву Беларусі 19-га стагоддзя. Групавы сямейны партрэт – характэрная адметнасць гэтага перыяду. Асаблівую каштоўнасць у зборы музея ўяўляюць 25 жывапісных палоцін Івана Хруцкага. Іван Хруцкі – адзін з самых папулярных беларускіх мастакоў. Нарадзіўся на Віцебшыне. Прафесійную адукацыю Іван Хруцкі атрымаў у Пецярбургу, што абумовіла развіццё яго творчасці ў рэчышчы рускага мастацтва 19-га стагоддзя. У гісторыю ўвайшоў дзякуючы сваім нацюрмортам. Івана Хруцкага называлі майстром жывапісу пладоў і гародніны. Карціны дэманструюць усе перыяды творчага шляху Івана Хруцкага, разнастайнасць яго мастацкіх інтарэсаў. Гэта не толькі нацюрморты, якія праславілі імя мастака, але і жанравыя сцэны, партрэты, партрэты ў інтэр'еры. Мяжу 19-20 стагоддзяў адлюстроўвае твор Фердынанда Рушчыца «Ля касцёла», пейзажныя творы і нацюрморты Станіслава Жукоўскага і вытанчаныя паэтычныя пейзажы Вітольда Белыніцкага Берулі. Жукоўскаму ўласцівы зварот да тэмы сядзібнага інтэр'ера і пейзажа. Праз дрэвы, пакрытыя першай зелянінай, відаць утульны дом. У старой сядзібе створаны ясны, паэтычны вобраз прыроды. Белыніцкі Беруля – майстр лірычнага пейзажа. 460 твораў. У музеі сапраўды велізарная калекцыя яго карцін. Улюбённы матыў – вясновае абуджэнне прыроды. Карціна «Зімовы сон» наадварот ахінае нас рамантызмам самай снежнай пары года. Яркі прадстаўнік беларускага мастацтва другой паловы 19-га стагоддзя – Апалінарый Гараўскі. Знакамітая Марыя Магдаліна – створана мастаком пад уплывам старых італьянскіх майстроў. Вобраз грэшніцы, якая раскаялася, дапаўняюць сімвалічныя атрыбуты – распяцце, кніга і знак тленнасці зямнога існавання – чэрап. У карціне «Канюшына цвіце» няма скурпулёзнага капіравання натуры. Мастак звяртаецца да шырокай манеры пісьма. Прырода паказана эпічнай і магутнай. На другім паверсе новага будынка музея размясцілася экспазіцыя сучаснага беларускага мастацтва. Гэты фонд складае каля 11 тысяч твораў, амаль трэцю частку ўсяго збору Нацыянальнага мастацкага музея. Новы этап у развіцці выяўленчага мастацтва нашай краіны звязаны з адкрыццём у Віцебску ў 1897 годзе першай прыватнай школы жывапісу Юрыя Пэна.
На карціне «Хатка с козочкой» можно познать ускраины Витебска. У гадзіншчыку час отчувается амаль материально. Гадзінники висят на стяне майстерни, раскладены на столе. Однако незворотный ход часу не может поуплывать на старого рамесника, захопленного читанием газеты. Ніводны іншы твор не перадае так поўна натуру Марка Шагала, яго паэтычнасць і меланхалічнасць, як гэты партрэт пэндзля Юрыя Пэна. Александр Грубы ў сваёй творчасці імкнуўся адлюстраваць уяўленне аб пластычным вобразе пачатку 20-га стагоддзя: манументальнасць, выразнасць, абагульненасць. Скульптура «Праца. Тачачнік» – прыклад падобнага увасаблення. Ледзь не цэнтральная фігура беларускага жывапісу 20-х гадоў мінулага стагоддзя – Міхаіл Філіповіч. Яго прыцягвала прыгажосць народных святаў і адзення, іх гарманічнае спалучэнне з прыродай. Сваю задачу як мастака Язэп Драздовіч бачыў у тым, каб падрабязна распавесці нам пра жыццё на іншых планетах. Ён стварыў шэраг карцін на касмічныя тэмы. У экспазіцыі прадстаўлены яго жывапісныя работы з серыі «Жыццё на Сатурне». У залі можна заўважыць групу дашкольнікаў. Дзеці пільна вывучаюць карціны. Гэта незвычайная экскурсія. Так пачынаецца занятак у дзіцячай студыі эстэтычнага развіцця «У госці да Тюбіка». Яна працуе пры музеі з 1991 года. Кожны тыдзень дзеткі наведваюць музейную экспазіцыю, знаёмяцца з мастацтвам, а потым садзяцца маляваць свае ўражанні сярод шэдэўру сусветнага жывапісу. Педагог выкарыстоўвае лялькі. Гэта і ёсць мастак Тюбік і жартаўнік Нязнайка. Вядома, з чатырохгадовымі дзецьмі ніхто не размаўляе складанымі тэрмінамі – готыка або рэнесанс. Юных мастацтвазнаўцаў вучаць успрымаць настрой карцін, перадачу колеру і тені. Прыём дашкольнікаў у студыю адбываецца ў пачатку верасня па субяседванні. Працягваецца экспазіцыя беларускага мастацтва ў ваеннай залі. Перыяд Вялікай Айчыннай уключае больш за 200 твораў, па якіх можна прасачыць храналогію падзей, пачынаючы ад уцёкаў з родных мясцін і заканчваючы надпісамі на Рэйхстагу. Твор Івана Ахрэмчыка «Абаронцы Брэсцкай крэпасці» – класічны прыклад выявы герояў вайны. Ствараецца эфект прысутнасці і спачування тым трагічным падзеям. У цэнтры экспазіцыі – манументальны твор Валянціна Волкава. Валянцін Волкаў працаваў над гэтай карцінай каля 10 гадоў. Палатно «Мінск 3 ліпеня 1944 года» стала візітнай карткай мастака. Волкаў дакладна перадаў адчуванне шчасця, якім былі ахоплены жыхары Мінска, вітаючы салдат-вызваліцеляў сонечным летнім ранкам. Дэкаратыўная ваза 70 гадоў Сталіну адпавядае эстэтыцы 50-х гадоў 20-га стагоддзя. У аздабленні Мікалай Міхалап выкарыстоўвае традыцыйны арнамент – вянкі з канюшыны і каласоў. Яркія прыкметы часу – барэльеф Леніна Сталіна, 25-тонны грузавы аўтамабіль і трактар. Міхаіл Андрэевіч Савіцкі – легендарная асоба ў беларускім мастацтве. Звярніце ўвагу на карціну «Віцебскія вароты». Гэта свайго роду Ладажскае возера на тэрыторыі Беларусі, сцежка жыцця на акупаванай зямлі, якую ахоўвала брыгада партызан бацькі Міная. Жанчыны з дзецьмі, старыя, параненыя воіны пакідаюць ззаду полымя вайны. Творчасць народнага мастака Беларусі Леаніда Шчамялёва выходзіць за рамкі проста карцін. І гледзячы на яго «Цяпло зямлі», сапраўды пачынаеш адчуваць яркія эмоцыі. Палатно зачароўвае сваім тонкім і складаным каларытам. Карціну Майя Данцыга «Мой горад старажытны малады» адрознівае ад іншых сакавітасць фарбу,
манументальнасць кампазіцыі і незвычайны ракурс, узяты нібы з вышыні птушынага палёту. Жывапісец захаваў выгляд роднага яму сталічнага раёна Нямігі. Аб мінулым Мінска распавядае і Васіль Сумараў. Палатно «Мой дом» увасабляе свет дзяцінства. Карціна насычана дэталямі побыту. У такой драўлянай хаце нарадзіўся і вырас мастак. Ён, абмінаючы ўсё сумнае, паказвае нам чысціню сваіх дзіцячых надзей. У інтэрпрэтацыі Ізраіля Басава Мінск – выразна урбаністычны горад, які ўяўляе сабой абагульнены вобраз, філасофскае паняцце. Калекцыя дэкаратыўнага шкла – гэта амаль 400 рознакаляровых твораў. Фарміраванне непаўторнага нёманскага стылю звязана з творчасцю некалькіх пакаленняў мастакоў завода Нёман, прадпрыемства з векавымі традыцыямі. Гармонія прыгажосці і вытанчанасці, спалучэнне наватарства і класічных формаў зрабілі нёманскіх майстроў вядомымі ва ўсім свеце. Прырода Беларусі – асноўная тэма творчасці Валерыя Шкаруба. Ствараецца адчуванне, што пэндзэль мастак выкарыстоўвае як востра адточаны аловак. Гэты прыём стаў вядомым почыркам майстра. За прастатой пейзажу «Восеньскае святло» крыецца глыбокі лірыка-філасофскі змест. Не менш яркі і самабытны беларускі майстак – Мікалай Селяшчук. Імкненне да прыгажосці, дакладная, нават халодная манера пісьма надаюць яго творам не толькі эстэтызм і вытанчанасць, але і філасофскую глыбіню. Зоя Літвінава – адна з самых паспяховых сучасных мастачак нашай краіны. Мовай рамантычных вобразаў яна распавядае пра ўнутраны свет чалавека і пра магутныя жыццёвыя сілы прыроды. Пластычная мова вялікай жаночай фігуры лёгкая і элегантная. Скульптар Уладзімір Слабодчыкаў эксперыментуе з новымі матэрыяламі і надае шмат увагі пашырэнню вобразнасці твора пра знакавасць і выразнасць сілуэту. Вольга Сазыкіна – унікальная мастачка. Яе таленту падуладны практычна любая тэхніка і любы матэрыял. У экспазіцыі шкляныя варыяцыі на марскую тэму. У мастацкім музеі 19 залаў. Пабачыць усе за раз не так проста. Адпачыць пасля агляду экспазіцыі прапануе арт-дворы. Гэта першае ў Мінску музейнае кафе. Акрамя араматнай кавы, тут можна атрымаць і ежу для душы. Арт-кафе – гэта своеасаблівы працяг музейнай экспазіцыі. Выставы зменныя. Тут можна пабачыць маляўнічыя працы Алексея Нестерова, шэдэўры гравіраванага шкла Александра Фокіна і многае іншае. Нацыянальны мастацкі музей сумесна са святочным агенцтвам прапануе цікавую паслугу – рамантычнае спатканне. Вечар для пары пачынаецца з невялікай тэматычнай экскурсіі. Закаханым распавядаюць не столькі пра жывапіс, колькі пра пачуццё. Кульмінацыя спаткання сярод карцін – вячэра пры свечках. Арганізатары ствараюць рамантычную атмасферу, пялёсткі руш і лёгкая музыка. Такі вечар застанецца ў памяці закаханых надоўга. У 21-е стагоддзе Нацыянальны мастацкі музей уступіў з перспектывамі стаць найбуйнейшым у рэспубліцы выставачным комплексам. У 2014 годзе музею споўнілася 75 гадоў. Гэта важная дата для ўсёй краіны, але з асаблівым пачуццём юбілей роднага музея святкавалі яго супрацоўнікі. Гэта іх намаганнямі арганізуюцца выставы, адбываецца захоўванне, рэстаўрацыя і прапаганда твораў мастацтва. Калектыў музея налічвае больш за 200 чалавек. На ўрачыстым вечары многія з іх атрымалі граматы і падзякі за сваю адданую працу. У 2014-м, юбілейным для мастацкага музея годзе,
пачалося фінансаванне маштабнага праекта. На заднім двары працуюць будаўнікі. Наперадзе вялікі фронт работ, дэмантаж старых канструкцый, перакладка інжынерных сетак. Хутка на гэтым самым месцы з'явіцца музейны квартал. Не горш, чым у вядомых еўрапейскіх сталіцах. Некалькі будынкаў складуць адзіны комплекс. Выставачныя залы, сувенірныя і кніжныя крамы, зімовы сад. Гэта будзе сапраўдны горад у горадзе. Значна пашырыцца выставачная плошча музея. Мяркуецца ўладкаванне дэпазітарыя і сучасных рэстаўрацыйных майстэрань. Цалкам скончыць работы плануюць за 5 гадоў. Магчыма, сваё 80-годдзе Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь сустрэне ў новым статусе музейнага квартала.